кажуть, коли нараджается дитя, на небе загорается зорка. На протягу усяго життя яна зяе, вяде яго і не дае згубіцца у гэтым складаным свеце. А калі жыццёвы шлях скончваецца, яна не згасае, працягвае зяць яшчэ ярчэй, каб нагадваць нам, жывым, да якіх вяршынь імкнуцца. У новым сезоне аўтарскага праекта Александра Дамарацкага «Святло далёкай зоркі» разам з роднымі, сябрамі і калегамі узгадаем славутых беларусаў, якіх больш з намі няма, але чыя жыццёвая спадчына працягвае нас саграваць.